Зеленую велопаласу на участку вулицы Янкі Купалы прадстаўнікі ўпраўлення Дзяржаўтаінспекцыі Брэсцкай вобласці прэзентавалі брастаўчанам 3 гады таму. Сімвалічна ў сусветны дзень без аўтамабіля. Падарунак ацэнілі як разумны падыход да арганізацыі дарожнай прасторы. Веласіпедысты прынялі на ўра зручнасць, пакрыццё, размежаванне ўсіх удзельнікаў руху. Ноу-хау для краіны велапаласа была паказальнай для ўсёй Беларусі, а Брэст на сваім прыкладзе паказаў, як быць камфортным горадам не толькі для аўтамабілістаў. Радасць дожылася нядоўга. Развіццё турыстычнай веласіпеднай інфраструктуры ў Брэсце заўсёды ажыццяўлялася ў інтарэсах актывістаў велааматараў. Аднак знікненне адной з эксперыментальных велапалос выклікала незадаволенасць і мноства пытанняў. Даволі справядліва, здавалася б, адрэзак велапаласы не глобальная праблема, але толькі для пешаходаў. Для тых жа, для каго веласіпед не проста ўпадабаны, а асноўны транспарт, знікненню умоў праезду зусім не дробязь, а пешаходная зона – сумненная альтэрнатыва. Нельзя назвать это какой-то даже проезжей частью, потому что, тут пешком можно ноги сломать. А у меня велосипед, как видите, шоссейный, тут очень узкие шины, и они легко пробиваются по такой вот неровной дороге. Досадно, что ее убрали с проезжей части, потому что ездить по такому асфальту, где ходят люди, никакой разметки нет, это довольно неудобно. Езжу каждый день на работу. 2 недели назад тут еще была велодорожка, я по ней ехал, было нормально, а сейчас езжу вот по этой разбитой дороге. Через бордюры ужасные, переход вот этот. Ірына Стельмашук прызвычаілася да зялёнай велапаласы і зараз ездзіць там, нават не падазраваючы, што ў новых умовах яна ўжо парушальнік дарожнага руху. Как убрали? Но она же есть еще? Нет. По этому тротуару ехать просто невозможно. Потому что, вы же видите, весь тротуар поврежден асфальт корнями. Ліквідацыя велапаласы адбылася нечакана, выпадкова ці адмыслова загадка. Велаактывісты руху за Велабрэст спрабавалі разабрацца ва ўпраўленні ДАІ. Чаму знікла велапаласа, атрымалі наступны адказ. Ответ шоковым, потому что, во-первых, эта зона не перегружена. Здесь никогда нет пробок, здесь нет необходимости отдавать велополосу нашу автомобилям. Каментары нашай тэлерадыёкампаніі ў ДАІ даваць адмовіліся. Маўляў, дырэктыва ліквідаваць адрэзак велапаласы прымалася не ведамствам. З гэтым пытаннем нас накіравалі да прадстаўнікоў гарадской улады. Там праблему пракаментавалі наступным чынам. Это такой пилотный проект, который прозвучал и по республике, и в рамках нашей вот этой концепции Симбио-Сити, которая утверждена сессией Советов депутатов, что город поддерживает идею развития велодвижения. Я считаю преждевременным, что закрасили эту велополосу. Если сегодня есть возможность, например, двигаться по тротуару, то вначале нужно обозначить полосу на тротуаре. С управлением архитектуры этот вопрос ликвидации не согласовывался, поэтому сложно здесь что-либо комментировать. Тэлерадыёкампанія Брэст разам з аматарамі веларуху спадзяюцца, што гэтае непаразуменне хутка вырашыцца і Брэст зноў будзе адпавядаць агульнапрынятаму сярод брастаўчан званню веласіпеднай сталіцы краіны. Софія Бережная, Владимир Казаков, Алексей Рыбкин, тэлерадыёкампанія Брэст.